Умка – галоўны ўдзельнік параду ў Маскве. Чым займаліся Лукашенко і Шойгу? Мы тягались там по зауголью. Лукашенко признал себе дурнем? На меня. Он же дурной. У него линий нет. Абсолютно правильно говорят. Лукашенко предсказал крах доллара. Вот-вот обрушится доллар. По Уральской раце проплыл небожчик. В гробе что-то лежит. Крым наш. Рашеец признал Крым белорусским. Мы приехали, а там какие-то другие зайчики. Хваля победобесия по всей Беларуси. Кино и немцы у глубоким. Кривоносов отвесил комплимент ветерану. Какая душа, какая смелость у этого человека в его организме. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра найбольш цікавыя падзеі раскажам ужо зараз. Пачынаем. Большасць навін у Расіі і ў Беларусі ў гэтыя дні так ці інакш былі звязаныя са святам перамогі. Прычым падавалася это ўсё так, нібыта Лукашенко з Пуціным асабіста перамаглі нацысцкую Германію ў другой сусветнай вайне. І калі раней на парад у Маскву прыязджалі кіраўнікі вядучых краін свету, у гэтым годзе кіраўнікоў было толькі 9. Это кіраўнікі Казахстану, Туркменістану, Кыргызстану, Таджикістану, Кубы, Лаосу, Гвінеі, Бісау і, вядома ж, Лукашенка, які лічыць сябе кіраўніком Беларусі. Але як пафасна гэта падало адно з расійскіх інфармацыйных агенцтваў. Расія, які больш за 80 гадоў таму узначаліла кааліцыю краін у барацьбе з нацызмам, плячо ў плячо з ветэранамі, якія атрымалі перамогу ў 1945-м, на военным парадзе на Краснай плошчы сядзелі прэзідэнты Кубы, Лаосу, Гвінеі і Бісау. Тут жа былі лідары краін Цэнтральнай Азіі і Беларусі, як увасабленне таго, што перамога ў Вялікай Айчыннай – гэта перамога і іх народаў, адзіна савецкага народу. Галоўныя саюзнікі СССР у другой сусветнай, ЗША і Великабрытанія, нацызм вырашылі не заўважаць. Але галоўным госцем на парадзе быў шпіц Умка. Невядома, прымалі ўдзел у вайне продкі памеранцкая шпіцай, на чыім баку яны ваявалі, але Умка быў ці не першым сабакам, які прысутнічаў на трыбуне маўзалея. Можа, это ён узначаліць антынацысцкую кааліцыю? Прыглядала за ім асабістая лекарка Лукашэнкі Святлана Канашэнка. Гэта адбывалася не ў першы раз. Цікава, якая пасада называецца пры двары Лукашэнкі? Шпіцфрау ці шпіцфройлен? Яшчэ адной асаблівасцю парада стаў моцны снег на пачатку параду. Можа, Умка наклікаў? Цікава, спадабалася прысутнасць на парадзе Умкі ветэранам, якіх на парадзе было блізу 200. Яшчэ перад пачаткам параду лідары краін усклалі кветкі і вянкі да магілы невядомага салдата ў Маскве. А вось у калоне кіраўнікоў краін Лукашэнкі не было заўважана. Ксенія Сабчак выказала здагадку, што, як і ў мінулым годзе, Лукашэнку падвезлі да месца ўрачыстасці на электрамабілі. І ён далучыўся да палітыкаў у апошні момант. Эта навіна хутка разнеслася па інтэрнэце, і ўжо вечарам у Мінску Лукашенко быў вымушаны апраўдвацца. Маўляў, это ён з Шойгу загаварыўся, і яны адсталі ад калоны. Потом Сергей Кожугетович Шойгу, с которым мы там все время общались и проходили с площади к могиле неизвестного солдата. Лукашенко асабіста перадаў прывітанне ад Шойгу Вольфовичу і апраўдаўся перад ім за тое, што адстаў ад калоны. От Сергея привет тебе, Шойгу. Мы тягались там по зауголью. Ты нас критиковать начали, что мы где-то колдыбали, отстали. Немножко, да. Это командующий сухопутными войсками. Он мне все рассказывает про СВО. Ну, я ж немножко в теме. Такое ўражанне, што Вольфович ужо больш галоўны за Лукашенку. А можа, так ужо і ёсць? Тады ў Маскве ўсё было лагічна. Кіраўнікі ішлі з кіраўнікамі, а пуцінскія чыноўнікі з чыноўнікамі. Бо ўжо і ў Расіі Лукашенку не лічыць самастойным палітыкам, хоць і дазваляюць яму некаторыя дзівацтвы, як, напрыклад, прысутнасць Умкі на трыбуне. Лукашенко пахваліўся, што перад парадам не спаў з Пуціным да 3 гадзін ночы. Відаць, ядравы ўдарам мяркоўвалі. Выступаючы 7 траўня ў Мінску, Лукашенко паказаў, што ў процістаянні з Захадам галоўны ён, а расейцы ему только допомагают. Для получения оперативной информации
Нам помогут воинские части Московского и Ленинградского военных округов, а также силы и средства Балтийского флота, размещенные в Калининградской области. Але Пучин хутка пасля гэта абвергнуў свайго хаўрушніка і заявіў, што то ён прапанаваў Лукашэнку паўдзельнічаць у вучэннях. Прапанаваў так, што той не змог адмовіцца. Але вярнуўшыся ў Мінск, Лукашенко зноў заявіў, што галоўны ўсё ж ён. Это была моя инициатива, сегодня Путин об этом сказал. Я ему позвонил и говорю, слушай, мы должны синхронизироваться в этом плане. І каму тут верыць? Але Лукашенко сам потым і сказаў, як да яго трэба адносіцца. Мы ни на кого не собираемся нападать, но все должны понимать, за нами не заржавеет. И все их разговоры, ах, вот они тут чего-то, Путин там Лукашенко толкает, а потом говорит, ну он же дурной, цитирую на меня, он же дурной, у него линий нет. Абсолютно правильно говорят. Атрымалася, што ён пагадзіўся з тым, што ён дурань? Выходзіць, што так. А яшчэ Лукашенко прадказаў хуткі крах долара. Недарэмна ж у свой час на эканаміста ў горках вучыўся. Лекцыі па палітэканоміі не прагульваў. Вот-вот обрушится доллар. Если доллар обрушится, что произойдет? У них же на бумажке вся экономика. Надо, напечатали доллары. Говорят, если много денег, инфляция. Плевать, инфляция на нас ложится. И вот они этого больше всего боятся. Але крах долара пачалі прадказваць у Савецкім Саюзе хіба яшчэ перад Другой сусветнай вайной. Ужо амаль не засталося ўдзельнікаў той вайны, а долар усё ніяк не можа абваліцца. Але зараз у ЗША ўжо не засталося сяброў. У них в связи с этим друзей нет. Затое у іх з Пуціным сяброў поўная Афрыка. Хаця лепш бы это выглядала так. Як думаеце, каго лепш пакласці ў труну? Долар ці ўсё ж некага інша? Напішыце нам у каментарах. А на Урале па рацэ бабцы прыплыла некуль труна. Яна была топлес, это значыць без крышкі, і, магчыма, нават з нябожчыкам. У нас на речке Бабки сенсация. Приплыл гроб. В гробе что-то лежит. Смотрите внимательно. Жыхарка Пермскага краю гадае, што это можа быць. Реально стоит гроб. В гробу кто-то лежит. Ничего не понятно. Но очень сильно похоже на гроб. Приплыл к нам на речке Бабки. Напротив стадиона. Хто ведае, можа, якое прадказанне па рацэ прыплыло? А вы як думаеце, што это магло быць? Тым часам адзін з расейцаў дагаварыўся да таго, што прызнаў Крым у складзе Беларусі. В Крыму были рубли, а потом, я помню, какой-то был шок. Мы приехали, а там какие-то другие зайчики, что-то такое, какие-то были бумажки. Не рубль наш с серпом и молотом, такая вот, так сказать, герб. Калі ж ён усё ж пераблытаў грыўні ды рублі, то заўважу, што ў той час якраз грыўна была куды мацнейшай за расейскі рубель. Але што зробіш, відаць, яму тым молатам па галаве стукнула. У Расіі пасля 9 траўня хваля пабедабесія часова павінна крыху спасці. А вось у Беларусі это была толькі размінка. Эта хваля будзе толькі нарастаць, бо ўжо менш чым праз 2 месяцы чакаецца галоўнае свята – Дзень вызвалення Мінска ад нямецкіх захопнікаў, якое Лукашенко лічыць днём незалежнасці. У гэтым годзе будзе круглая дата – 80-годдзе. Гледзячы на святкаванне Дня перамогі, можна толькі ўявіць, што нас чакае на пачатку ліпеня. Так што ў Беларусі ўсё яшчэ толькі пачынаецца. 3 гады таму ў Докшыцкім раёне паказалі тэатралізаванае спаленне вёскі на тым самым месцы, дзе вёску Шуніўку і спалілі. Тады шмат хто абурыўся.
Але ідэолагам гэта спадабалася, і зараз такія шоу ладзяцца па ўсёй краіне. Адбылася такая пастаноўка сёлета і ў Глыбокім. Кіно і немцы прайшлі на галоўнай глыбоцкай сцэне. Розныя інтэрактыўныя пляцоўкі працавалі і ў іншых частках гораду. Але самая цікавая пастаноўка адбылася за колькі дзён да гэтага на беразе возера Івіш на адной з аграсядзібаў раёну. Прысвечаная яна была 80годдзю прарыву партызанамі полацка-лепельскай партызанскай зоны нямецкай блакады. Добра, што не бачаць гэтага ўсяго рэальныя ўдзельнікі тых падзей, бо ўсё тады было куды больш страшна. А ў гэтай рэканструкцыі ўсё выглядае неяк па-блюзнерску. А вось паліцыянт кошык белай сурвэткай заслаў. Не іначай у царкву велікодныя стравы асвяціць сабраўся. Толькі спазніўся ён. Вялікдзень у 1944 годзе быў 16 красавіка. Вядома, смачны хлеб атрымліваецца на кастры. Але, можа, для гэтага трэба іншыя нагоды. Павіншаваць ветэрана вайны вырашыў і гомельскі ваенкам Андрэй Крываносаў. Той, што атрымаў некалі ад Лукашэнкі за рад бадзёрасці. Николай Евгеньевич – это настоящий боец. Он не просто так держал оружие в руках. Это войсковой, артиллерийский разведчик-корректировщик. А далей арганізм Крываносава адвесіў ветэрану такі комплімент. Какая душа, какая смелость у этого человека в его организме. Вы ж посмотрите, не такой уж он и большой богатырского роста. Зато какая богатырская сила духа у него. Глядзіш на Крываносава з ветэранамі, думаеш, хто з іх больш ваяваў? Здаецца, у ваенкамаў узнагародаў больш. Відаць, атрымліваў па медалю за кожную перадачу за раду бадзёрасці. На гэтым мы з вамі развітваемся. Дзякую ўсім за прагляды, лайкі і каментары. Усяго вам найлепшага. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь этим відэа з сябрамі. Калі ж не, просто глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!